Паслухайце радыёспектакль «Шчаглы» па аднайменным рамане Леаніда Левановича. Ролі выконваюць народныя артысты Беларусі Марыя Захарэвіч, Павел Дубашынскі, Юрый Сідараў, заслужаныя артысты Беларусі Наталья Качаткова і Віктор Манаеў, артысты Людмила Барташевич, Юрий Аверьянаў, Александр Ладамірскі, Александр Курлович. Год запісу 1966. І хутка плыли ягоды, подзамяли опалым листьем мои хлопечие сады. А нам с тобой купарда снится, стяжинка пустая моя. Я роза юный замуж выйти, рабин зеленая семья. Андрейка зірнуў у акно і здзівіўся. Неба за бесіддзю дрыгатліва ўспыхвала, было яно густа-барвовае, як набрынялае крывёю, а над зубчастым грэбнем лесу поўз быццам туман сівы дым. Ну что, выспаўся? Ах, я табе зараз дам прылёпка па тым самым месцы, якому звычайна больш за ўсё дастаецца за грахі. Ну, хініся ж, туліся да мяне. Ну, не бойся сваёй сястры, Андрейка, не бойся. Марына, а чаму неба чырвонае? Лясковічы гараць, немцы падпалілі. Кажуць, усіх людзей там пастралялі. О, усіх? А за што? Ну, яны партызанам памагалі. А якім партызанам? Тым самым, якіх забілі ля бесіддзі? І тым, і другім. Ну, партызанаў ўжо многа. Але бесідзі всяго 2. Марына, мабыць, хацела сказаць, 2 загінулі, але змоўкла, як прыкусіла язык. Андрейка здагадаўся, чаму. Ён помніць, як плакала пасля таго Марына. Коля, ягоны брат, адкрыў таямніцу. Адзін з тых партызанаў быў Марынін ухажор ці нават жаніх. Коля ўсё ведае, што Марына разам вучылася з тым хлопцам у школе ў Саковічах. Цяпер яны сядзелі каля акна і глядзелі на барвовае зарыва, якое ахапіла ўжо ледзь не палову неба. Напалохаў ты сёння нас. Чым напалохаў? Ну, мы думалі, што ты з Васькам. Той прыходзіць абедаць, а цябе няма. Мы да яго, дзе Андрейка? А ён кажа, ішоў за мною след, а тады павярнуў дамоў. А ён мяне прагнаў. І куды ты пайшоў? Не помню. Эх ты, апоўзлік малы.
Мы з ног збіліся, шукалі цябе, і да бабулі забегла я. Зовсім слабая наша баба Василіса. Як пачула, што цябе няма, забедавала. Боже, можа, у бесіць уваліўся, ці ў крыніцу. Чаго гэта я ў крыніцу полезу? Я толькі зірнуў яе. Паглядзі ты, вода такая цёмная, блескучая, як люстэрка такая. Я тебе ўсё ж знайшла под праслам. Бачу, ляжыць нейкі шэранькі камочак, а над ім сабака. Собака, і чый? Ты я не ведаю, вялізны, сядзіць, язык высулупіў, даўжэзны чырвоны. Сабака мусіць сцярог цябе. Я падбегла, як закрычу на яго, ён хвост падціснуў і пабег. А шчыгол быў? Які шчыгол? Ну, сядзеў там на жэрцы, такая грудка у яго чырвоная, ну, як этого зарыва. Не было. А есці хочаш? Ой, хочу. Дык на. Дай папки. На тебе папки. Ой, які. Ох-охо. Какая луста хлеба. Почерванелае, нібы ацяжэлае за дзень сонца, хілілася ўжо да вечара. Калі Іван увязаў воз сена, абскуп касмылі сухой травы з-пад калёс, з бакоў. Так заўсёды рабіў бацька, бо трава, якая вісіць, адваліцца па дарозе. Зайшоў ззаду, зірнуў, ці не пераважвае які бок, ці роўна ўкладзена і ўвязана сена. Агледзеўшыся, сцёбнуў пушкай коніка. Духмяны шапатлівы воз пакалываўся па каляінах і выбоінах. Іван, стомлены, узмакрэлы, ішоў услед. Далоні гарэлі, пот выядаў вочы. Рукавом кашулі ён выціраў лоб. Гоцаючы на сёдлах, Івана даганялі коннікі. За плячамі ў іх тырчалі вінтоўкі. Конников было 5. А ну стой! Стой, Соня, чуешь? А? Уши ты заклал, чи что? Ведь я могу в один момент прочистить. Чей будешь? Сам откуль? Ды адсюль. Тутэйшы, вунь моя вёска. Тутэйшы. А Воронина полицай, ведаешь? Ну, ведаю, хто ж яго не ведае. А день живе? На пасёлку, мамонаўцы. Ты давай не оглядайся. Бач ты. Глядите, хлопцы, поджилки затряслись. Эй, мамчин сынок. Давай живей кажи, як знеси ягоную хату. Чуєш чи не? Хлопцы, я ж казав, що по этой дорозі у Протюковку. Наставник сказав правду. Эх, каб захопить його под люку дома. Ніяк не защутим. Партызан прышпорыў коня, усе падкіравалі за ім і праз хвіліну зніклі, толькі воблачка пылу калыхалася над жытам. Раптам, дзесьці блізка, звонка і чыста ударыла перапёлка. Піць, палоць. Вот кому же духа. Ніякіх табе клопатаў. Іван паглядзеў на пасёлак, прыслухаўся. Не мог ён ведаць тады, што з Володькам Браусаў, гэтым маладым і рашучым партызанам, яму не раз давядзецца сутыкацца. Воронін перш за ўсё пачаў разнюхваць, хто навёў на яго партызан, адкуль яны з'явіліся. Прося, жонка яго, ужо дачулася, што ехалі партызаны полем цераз бярозавае балота. Сказала ёй пра гэта Пёкла, якая бачыла, што партызаны стрэліся там з Іванам Сарадоевым. Воронін паехаў да старасты Ахрэма Куцаёва, або Куцая, як дражнілі яго ў вёсцы. Неўзабаве яны былі ўжо на двары у Сарадоева, там толькі што паснедалі.
Иван запрагаў коня. Куды собрался? Ды сена трэба досушыць і прывезці. Может, зноў там тебе поджидают? Ды, здаецца, ніхто не поджидае. Хіба што перапёлка. Перепелка, кажешь? Ах ты, сукин сын, дело это мой. Наган, я тебе покажу зараз перепелку. Чого ти? Ты навел на меня, партизан. Что молчишь? Отказывай, щенюк. Ты сказал партизанам? Нічога я ім не гаварыў, закурыць папрасілі. Вот, печеный. Становися до стенки. До стенки становися под хату. А сбелел, что полотно. Это самое, Степанка. Степанка, ты давай не горячися. Ну что, Иван, разве мы ехали сюда, так знали? Становись, мать твою, сюда под хату. А ну, под хату. Не дам! Не дам, стреляй меня, я его не дам! Подойди. Ну! Подойди. Коли у тебя, Степанушка, руки свербять! Коли уже ты не можешь без крови человечей, так мне, ну! Мне уже все Отойди, баба. Не чапай его, не чапай! Ой, да за что ж ты его, Степаночка? Миленький, ты, ну мы ж свои люди, мы ж свои люди! Свои люди, да к чему не ж чапай ён? Бандитов з лесу на меня навел, а хату мою показал. Степан, твою. Степан, послухай! Даремно ты до хлопца причапився, ей-богу, правда, ну. Коли ехали сюди, то дорогу на поселок ведали, і не перший ж раз яны приїжджають. І при чим же туди ти хлоп? Правда, ты причем І ти зім, заступник знайшовся, мать вашу. Воронін вылаяўся, схаваў наган у кішэню і пайшоў прэч з двара. Староста поправил на плечах винтовку, подмигнул Ивану и, прыгнувшись у воротцах, потягнулся вслед. Раніцай пришли наши. Андрейка и Коля еще спали, ничего не бачили, а Васька все доглядел. Эх, ён и зараз недзе там вартуе корову, и, мабуть, бегает до наших, где окопы, где там черный кулемет на ножках стоит. Эх, как б я был больше, як Васька, все б я убачил. И кулемет, и окопы. Може, стрельнуть дали б з автомата, а так сядзі тут, як прив'язаний. Ну, чого ти тохаєшся, Коля? Я не тохаюся. Тохаєшся. Повернувся просто. Нога вот замлела. Ой, ущекни. А де матка? Коли вона прийде? Ай, яна з Мариною помагає солдатам обід варить. Ой-ой-ой-ой, нам, може, каші якої принесуть. Спіть, дітка, спіть. Люлі, люлі. Сюди. Тут яны. І што гэта за солдат забрыў до нас у лес? У зеленой касцы, с червоной зоркой, у одной руце некая пукатая, такая, як бочечка, темно-зеленая каструля, а у другой такая великая-великая, так само зеленая торба, а на грудях автомат с круглой, як слонечной коробкой. Подъем, пострелята! Подъем! Так, вот сейчас давайте все до дуба. Так, ну, за мной. Вот вам наш солдатский борщ. Солдатский! Берите ложки, берите. Давайте. Так, ну, орел, вкусно? Вкусно? Нажимай. Нажимай, малыш. А то сейчас Катюша заиграет. А что это за музыка будет? Нехто, може, и скакать пойдет, раз играть будут.
Ой, тетка Ходора, может, солдат будет скакать, а? Ай, ці ж доскокаў цяпер Андрейка, ой. А ты чего смотришь, постреленок, а? Чего? У меня тоже 3 пацаненка растут. Где? Доседово большие выросли. Уже скоро 3 года, как не видал. О, Письмецо на днях получил. Ага. Далеко они живут, за Москвой. Ой, Вологодская область. Ой-ой. А у вас кто, мамаш? А, дачка, і яшчэ 2 большыя ёсць. А муж где? А ў атрадзе. Прыйшоў з фінскай вайны раніты, абмарожаны, пальцаў няма на абедзвюх нагах. Тут з партызанамі здружыўся. Ну, быў у іх за сувязного. Немцы один раз хацелі нас пабіць усіх. О, і яго, і нас. На мяне як наставілі аўтамат. Думала, ўсё. Дык староста нас выручыў. Нешта ўсё гаманіў афіцэру па-іхняму гергетаў. Ну, я зразумела, што е тых самых, як это, хвактаў мала ці што. Дык ніхто не падаткнуў. Это не донёс, значыць. Ну, во. Так і цэлыя засталіся, а то б уже давно зямельку парылі. Ничего, мать. Теперь все страхи позади. Где там позади? Покажи, что у тебя за красавица. Не боись. У меня глаз хороший. Ух ты. Чистая Василиса прекрасная. А как зовут? Ксения. Оксана, значит. Хорошее имя. Молодцы. Жизнь побеждает по всем статьям. Раптам цішыня ночі раскалолася, страшэнна застагнала ў лесе, раз-пораз завухкала. Андрейка закрыў далонямі вушы, у іх захвала як ваты. Коля, мабыць, таксама перапалохаўся, угнуў галаву. Не пугайтесь, орлы! Это Катюша играет! Назаўтра апоўдні усе вярталіся ў вёску. Маці вела Андрейку за руку. Ён нічога не пазнаваў, бо вёскі не было. Стаялі абкураныя печы з азбуранымі камінамі, чорныя абгарэлыя дрэвы. Можа, таму, што печы і дрэвы былі чорныя, твары людзей сумныя. Андрейку ўсё здавалася чорным, і лес, і поле, і небо з бухматымі восеньскімі хмарамі. Пахла едкім смуродам, паўз дарогу цягнуліся блішчастыя ніткі чырвонага дроту. Праз месяц пасля вызвалення Хатыніч многія мужчыны атрымалі позвы з ваенкамата. Прынеслі позву і настаўніку Пятру Евдокімовичу Мамуту. У лапцях ён і прыехаў у Крычаў, дзе быў тады цэнтр Магілёўскай вобласці. Пастроілі ўсіх мабілізаваных на шырокім двары ваенкамата. Высокі сівы маёр выклікаў па спісе і пытаўся, хто якую мае прафесію. Дайшла чарга да Мамуты, і ён адказаў, што настаўнік скончыў педагагічнае вучылішча. Маёр спытаў у яго пра дакументы. Документы маю. Вот только дома забыўся. Я ж ішоў на фронт, а навошта там дыплом? Товарищ майор, дозвольте, ён у нас дырэктарам школы працаваў да вайны. Ну, Хатынічах, Мамута яго прозвішча. Мамута? Мамута. Ну, вот что, товарищ Мамута, идите живенько у Аблана, хай дадуть вам доведку. Ну, а тады до нас. Война войною, а детей вучить трэба, а?
кабинет. Так. А товарищ, які спознился, прошу застаться. Калі ласка, я сакратар райкома Азарова. Вы адкуль? З якой вёскі? У нас початковая школа, с Хатынич я. Ах, вы з Хатынич? Директор школы Мамута Пётр Евдокимович. Ясно. Ну, і як ви падрыхтаваліся да навучальнага года? Ну як? Школа, вядома, згарэла. Прыстасавалі былы клуб, перагарадзілі, зрабілі 2 класы і маленькі катух. Это, значит, наставницкую. Ну, а як у вас з кадрамі? Якія кадры? Нас 2 чалавекі. Я і яшчэ Ганна Мікітаўна, маладая дзяўчына Саковіч. Можа, ведаеце? Не? Ага, шкада. Перад вайной 10-годку скончыла. Давядзецца ў 2 змены працаваць, па 2 класы весці. Дзяцей дужа много. І ўсе амаль пераросткі. Ну так, ну што ж, такое становішча ўсюды. Ага. Пётр Евдокимович, на жаль, нічога паабяцаць не магу. Самі разумееце, фронт стаіць за Крычавым. Вайна, нястача. Вайна. А скажыце, Пётр Евдокимович, чаму вы у лаптях? Што, няма ніякага абутку? Ды, калі праўду казаць, дык і няма. Былі боты, ды, як кажуць, разбіліся. Адны халявы засталіся. Купіць новыя боты трэба 2000 рублёў, а дзе іх узяць? У мяне ж 3 дзяцей, 350 рублёў, аклад, так што... А халявы ж яшчэ крэпкія. Халявы добрыя, галоўкі паляцелі. Так. Халявы добрыя. Алло, дайте мне райза. Алло, райза? Гэта Азарова. Алло. Ой, такая просьба до вас. Зараз до вас прийде директор школи товариш Мамута. Мамута. Дайте ему талон на перады до ботов. Ну, головки ці, як вони там називаються, не ведаю. Ну, халявы у яго ёсць. Абавязкова толькі, запомните. Пакуль. На першыя заняткі дырэктар хатынецкай школы прыйшоў у хромавых ботах, цёмна-сініх дыяганалевых галіфе, яшчэ даваенным карычневым палоску пінжаку, у верхняй кішэньцы якога пабліскавала аўтаручка, недасяжная мара усіх школьнікаў. Старшыня райвыканкама Прокопенко калясіў па раёне. За ім, як і за іншымі раённымі кіраўнікамі, быў замацаваны сельскі савет з усімі калгасамі. Ён узяў сабе Саковіцкі сельсавет, які лепш ведаў. Вёскі там самыя аддаленыя ў раёне, так што ніхто не мог папракнуць Прокопенку, што шукае сабе лягчэйшай долі. Ля Шамаўскага ручая мужчыны рамантавалі мост. Прокопенко пазнаў здалёк Артёма Шандабылу. Сам старшыня калгаса махаў сякерою, часаў бервяно, папыхваючы цыгаркаю. Прокопенко саскочыў з калёс, размінаючы ногі, нетаропка падышоў да мужчын. Добрый день вам. Что? Где ты, Григор? Мосток захистался.
Такую ж войну пережили и Вилут, и бой, а як же ж, ого. Немцы, як отступали, Ты давай. разломали, разворочили в Сібервенні. Тады наши сапёры на живую нитку его залатали. Так яно ось захистався, як ви кажете. Не было коли взяться за его. Яно і цяпер не придихнуть уран, не покосили з росою, а тады подзяўблю тут трохи. А як з вечары припаде роса, пойдем косить. Косить. Трава выросла по пояс. Хоть разорвися, бабы косять. Мы только косы поспеваем кляпать. Ольга вон взялася кляпать, дык лопатуху зробила садіра. І куди чого глядів? А у деда Глигора лопатухи в голове, а? Хлопцы, частую Казбека. Прошу. Подайте патріотію. О, гэта чьи хлопчики, а? Чей ты будешь хлопец? Что тут робишь? Это товаришок Качи Сахуты, мать это. Ага, все трое. Машка, Колькова, Андрейка. А мы телят пасем, каб в школе не народили, луг не топтали. А, ну что ж, гэта таксама доброе дело. Таксама дапамога важная. Артем Иванович, дозволь взять твою сякеру, а? Размяться трохи. Поспробуйте, Антон Евсеевич, поспробуйте. Только сякера давно не вострана, затупилась. Антон Евсеевич, вы зауважили, як дети зашептались, ну, коли этой Ну. Куцаёў узяў папіроску. Ён старостам быў пры немцах. І папіросу браць баяўся. Ён мяне прасіў, спытайся, кажа, што са мною будзе. Ён не шкодзіў нам. Сыны на фронте, ўсё робіць зараз, за траіх працуе. Як бы это, ну, каб не чапаць чалавека, а? Каб не чапаць? Да не, браток. Тут справа складаная. Прокуратура будзе разбираться. А што мне яму сказаць? Так и скажи. Хай спокойно працуе. Ну, ты ж не маленький. Лепш яго ведаеш, чым я. Ну, вот и поговорим. Ужо 4 месяцы Володька Браусаў працаваў у лабанаўскай міліцыі. Насіў пагоны старшыны і фуражку з малінавым аколышкам. Маці расплакалася ад радасці, калі ён прыехаў у вёску ў поўнай форме. Падаўся ён ёй вышэй ростам, у плячах шырэй і з твару гладкім. Падрос ён, відаць, толькі ў матчыных вачах. А што пагладжэў з твару, то гэта была праўда. Акраяў Володька, адчуў сілу, высока насіў галаву у прыгожай фуражцы і вучыўся. Перш за ўсё страляць з пісталета. Нікому не прызнаваўся, што некалі яго камісавалі па вачах з арміяй. Хадзіў без акуляраў і вочы не падводзілі, асабліва удалечыню ён бачыў добра, а вось калі чытаў, схіляўся нізка. Даводзілася яму лавіць і спекулянтаў, дезертіраў, якія мелі пры сабе зброю. Вось і нядаўнае здарэнне яшчэ свежае ў памяці. Ён дзяжурыў, калі ўранні прыбегла з вёскі Загор'е Тамара Мацкевіч, інструктар райкама камсамола, са слязьмі на вачах. У цётчынай хаце дезертір хаваецца. Браусаў пазваніў начальніку міліцыі. Загад быў кароткі. Бери 3 чоловік Так. і неадкладно едь у Загор'я. Товарищ полковник, а зброю применять можно? Раз ён узброєний,
значит можно. Ага. Постарайтесь взять живым. Так. Не стреляйте першими. Не робите лишнего шуму. Зразумеў. По дорозе Браусаў распытаў дзяўчыны, як яна даведалася пра гэта. І вось што яна расказала. Прыйшлі мы пехатою ў вёску. Разам са мной загадчык аддзела агітацыі і прапаганды райкама партыі Ніна Гаўрыленка. Дарога восеньская, гразка, лужыны. Прыйшлі позна, стаміліся. У Ніны Гаўрыленкі туфлі былі великаватыя. Яна падвязвала іх стужкамі. У вёсцы зайшлі да маёй цёткі. Яна дала нам павячэраць, і Ніна змораная адразу заснула. Тады увайшоў у хату няголены, аброслы мужчына на падпітку. Цётка сказала, што я яе пляменніца з сяброўкай. А дзе працуе яе сяброўка? Я возьмі ды скажы у райкаме партыі. Як падхапіўся ён і да Ніны задушоў бальшавецкую шлёндру. Я з цёткай трымаць яго. Ніна прачнулася, паглядзела на яго і зноў заснула. Я дачакалася раніцы і пабегла ў міліцыю. Прыехалі ў Загор'е яны апоўдні. Ніны Гаўрыленка не было, пайшла ў кантору калгаса. Цётка Тамара Мацкевіч, бледная, перапалоханая, сказала, што яе госць спіць на гарышчы. Браусаў пачуў, як закудахталі ў хляве куры, міліцыянеры акружылі хату і хлеў. Браусаў стаіўся за вуглом, пачуў шамаценне саломы, лёгкі трэск. Ён зразумеў, што незнаёмец прадзірае страху. І тут жа аброслы мужчына ў куфайцы хопнуўся на зямлю і кінуўся бегчы. Крыкнуў Браусаў. Уцекач спыніўся, азірнуўся, сутуліўся, неяк згорбіўся адразу і падняў рукі ўгору. Начальник милиции похвалил Браусова за удалую операцию и спытал. Что вам рассказала Гаврыленко? Сапраўды он пагражаў ёй? Ды не ведаю я, мы не знайшлі яе. Пайшла яна па вёсцы, наша упаўнаважаная. Ды навошта яе паказанні? Злавілі ж яго ўсё-таки, правда? Ну, дзівак ты, Браусаў. Калі ён сапраўды пагражаў упаўнаважанаму, так яму большее пакаранне належыць. А по-другое, гэтая пляменніца, можа, даўно ведала, каго цётка хавае, а? І маўчала? Ах, вось яно што. А цяпер вымушана была бегчы да нас, бо ён сам сябе выдаў. Справай гэтай зоймецца следчы. Але на будучае запомні. Заўсёды трэба усіх апытаць на месцы, скласці акт, каб людзі падпісаліся. Потым прасцей разблытаць справу. А цяпер ідзі, адпачывай. І новае табе заданне – арыштаваць хатыніцкага старасту Куцаёва. Слухаю, товарищ полковник. Ну, нарэшце забрытаю яго. Хопіць злыдню гуляць на свабодзе. А, прабачце, товарищ полковник, калі уцякаць надумае, можна прымяніць зброю? Ну, страляць можна? Куды ён уцячэ? Каб думаў ён гэта рабіць, даўно б збег. Воронін жа нас не чакаў, разам з немцамі драпануў. У Куцаёва 2 сыны на фронте. Так што дужа не хапайся за пісталет. Паедзеш з Міхалёвым. Зразумеў. Доставім чынна і культурна. Добра. Дзейнічай.
нам с тобою парта снится. Стяжинка русская моя, я роза пьюны завушницы, раби зеленая семья. Я розок юных завушницы, обид зеленая семья. Раніцай Андрейка чуў, як маці будзіла Колю. Коля неахвотна падняў галаву, пасядзеў і зноў лёг. Чему ж ты не устаешь, Коля? Ой, нечто я не выспался. Голова болит. О, голова болит. На коньках учора покатался добра. Распарился, носился, як подсмаленный. Сынок, так может не иди в школу? Лезь на печь и сяди. И за порог никуда не пущу. Покажи голову. Ой-ой-ой-ой, какая горячая голова. Палит же тебе, сынок. Ой, вось прыйдзе Марына, даст тебе порошков. Ой, я заўсёды кажу, остерагайтеся, детки, застудитеся. Ну, застудиться ж не штука, напратка его слабенькая, его кашляе и кашляе. Посталеете троху, не так будет страшно. Ничего, мам, мне уже лепей. Завтра пойду в школу, а теперь поляжу. Только я на печь не хочу. Тут, на полку, поляжу. Кажи голову. Мой же ты, татулечка, я ж бачу, что ты увесь горишь. Так что ж нам робить? Хоть бы ж Марина хутчэй пришла, няма яе яшчэ з канчанскага боку. Мама. Мамочка. Мама, Ну як тут? дай воды. Як ти, Колечка? Ой, Марина. Боже мой, увесь горить. Мама, треба везти його в больницу. В больницу, такий холод на дворе, завея У його усходилася. нешта сур'ёзнае, ён же горить. Ну як же яго вязти? Ваўкоў уже развялося. Боже мой, откуль же такая беда на мою головочку? Может, ты, сыночек, а может, ты, Чего вы все собрались? Жевжик, и ты не спишь. Вонь лучинка догорая, а ты не бачишь. А чему ты плачешь, мама? Не треба, мама. Что у тебя болит, сыночек мой любый? Где болит? Все болит. У груди коли. Спину быцем бы кто ломает. Сыночек мой. А у голове Ну, звоны ўсё нейкія звоняць. божечка мой. Як у школе. Не плач, мама. Унь, солдат Кольки загинула. Ніхто не плакаў. Ты кажешь такое. Калі я помру, вы каб не плакали. Чих не кажу. Мама, Жевжик за мяне будзе у школу хадзіць. О, зноў зазвонили. Уроки кончились. Сынок, поляжи. Куды бягуць? Сынок. Дай мне звонок. Ну, Я так сам. поляжи. Мама, я побегу до Артема. Треба в школе в больницу везти. Я сама, дочушка, ты ж только с дороги. Пусти меня. Навалился як медведь. Коньки мои. Я буду кататься. Пойдем на бесить. Я сам пойду, сам. И он же трызнить, беспритомный. Колечка, Миколка, ну чего ты хочешь? Мой патрон. У тепло. Кидаю тепло. Бульба спеклася. Ці готовая. И пражено есть.
Дай яшчэ каласок, один каласок. Гарыць, гарыць. Где наше вядро? Туши цяпло. Давай, карец. Ой, пячэ, пячэ. Ой. У хату увайшла маці, за ёй уварваўся белы клуб марознага паветра. Удваіх з Марынай яны адзелі Колю, захуталі ў старэнькі кажух і панеслі на сані. Ноччу Андрейку прысніўся сон. Яны з Колем бегаюць па замерзлай беседзе і раптам убачылі пад лёдам вялізную чорную рыбіну. «Гэта сом!» – крыкнуў Коля, пачаў стукаць абухом. «Мацней бі! Уцякае рыба!» Андрейка топаў нагамі. Лёд затрашчаў, праламаўся, і Коля шуснуў у ваду. Андрейка схапіў яго за руку і з усяе сілы цягнуў на лёд, але моцы не хапала. Колю усё глыбей зацягвала ў пролубку, рука яго аслабела, пальцы разагнуліся, выслізнулі. Андрейка бацнуўся спіною на лёд. Калі падняўся, у пролубцы плавала Колева облавушка. Тут Андрейка прачнуўся, у окно нехто стукаў. Кто ж это там? Иду. Матвеечка. Як же гэта здарыцца? Матвеечка. Нацярпеліся мы, горачка. Батька. Пахавалі? Пахавалі. Учора. Чакалі ж цябе до вечара, даўшы тэлеграму. Я так спяшаўся. 2 ночи не спал. Бедный Миколка. Сгорел, как свечка. Проклятая война. Со всех боков бьет. Може, з армії ми зусім пустили, а? Распалю печ. Не, на 5 дён. Усяго? По весне, може, на зусім. Ну, а як Васька, Андрейка? Ну як там, Нічого, растуть помалу. Спять на полку. А я не сплю. А кто там такие смелые? Что это за ранняя птушечка? А ну-ка, ходи-ка сюды, разбойник малый. О, який большой! Вышей за меня. Почекай, сынок, я тебе нечто привез. Ось зараз.
А ну, Кажите. заплющи очі. Это будёнок. У армії їх уже не носять, але о, недзе завалялася на складі. Ух ты! Тепер ти, сынку, і сапраўды, як герой Советского Союза. Помніш, калі малы быў, усё гаварыў, што ты герой. Андрейка моўчкі асцярожна сцягнуў з галавы шапку. Хацелася разгледзець яе, памацаць гузікі, і яшчэ карцела пабудзіць Ваську, каб пабачыў яго у будёнаўцы. Але брат моцна спаў і нічагуткі не чуў. О, снядання. Сядай. Сядай за стол. Ой, божечка. Не уберагли Колю. Такі ён быў шустры. Такі непаседа. А вучыўся лепей за ўсіх у школе. І Пятрок невядома дзе. Можа, загінуў дзе на фронте. Гадавалі дзяцей, расцілі. Едкая была сямейка. Ой, ну не трэба, Катя, не трэба. Не магу. Ва ўсіх горах колькі сем'яў немец вынішчыў поўнасцю, колькі вёсак спапяліў з усімі людзьмі. Ай, выпіва. Лепш чарку, а то сама учарнела, мусіць, нічога не ясі. Ну, давай, Матвейка. За твоё вяртанне і за Петракова. Яны сядзелі за хатаю на сонейку. Там іх і адшукала маці. Андрейка заўважыў, што яна памаладзела за гэтыя дні, і вочы яе паглядалі на свет весялей. Як добра, што няма болей вайны. Татка дома. І сонейка такое цёплае. Што будзем рабіць, Матвей? Зямля перасыхае, бульба павяла, расткі пруць. Трэба садзіць. Скорей нешта вырасце. Можа, схадзі да старшыні, а? Он Парасці і Глігор на сабе збіраюцца араць. Так можа, і нам трэба? Ой, ну во, воевали, змагаліся. Гітлера перамаглі. Цяпер у плуг запрагайся. Ай, пойду до старшыні. Схадзі, Матвейка, схадзі. Можа ж, паможа. І ўсё ж давялося самім запрагацца ў плуг. Людзей сабралася многа, дарослых і малых. Андрейка радаваўся і глядзеў на гэта як на свята, але бацька быў хмурны, маўклівы. Матвей, ну становися у корм, ті може мне, а? Мы бабы жилистые, тяговитые, давай! Эй! Ну, кто людцы, раз, два, взяли, Ой-ой-ой, якая ж ты тяжкая, зямелька родная.
Як же увесь город узарать, га? Поливали тебе земелька крывёю, а теперь потом соленым. Нічого, бо початок ёсць, каб не люди суседи, так што б мы адны зрабілі, правда? Конечно. Калі сёння пасадзіш бульбу хоць троху, дык хутчэй вырасце. Так я был дуже, я косила коваль, вернеду, я подим тебя волку. Усе б толькі глядели и дивились. Ну, добра. Андрейка, сынок, тебе работа есть, ходи сюда. Возьми грабельки и спихвай на ёк. Які ля краю ляжить у борозенку, яго борозенку, каб яго летай зямлёй присыпала. Во, гэтак. Молодец, Молодец. Раз, два, взяли. Ух, повольно, як бы нехотя уехал у землю. Старшыня Белагорскага сельсавета Свідэрскі і участковы міліцыянер пачалі абход двароў пад вечар, бо ўдзень людзі то ў полі, то ў лесе, а некаторыя дык і хавацца ўмелі. А ўвечары трэба даглядаць гаспадарку, быць дома. Некалькі чалавек ім удалося падпісаць на пазыку. Вось тут жыве Прося Вороніна, товарищ участковый. Ага, добре. Яна подписалась, а оплатить не думая, сучка полицейская. А вот и она. А ты что себе думаешь, коли будешь гроши отдавать? Отдавать? Так а где же я возьму их, ты гроши? Так как же они были, ты гроши, так я отдавать. Я раз пытаю, коли выплатишь позыку? Ну я ж сказала, ж няма теперь гроши. Сотни я их сдала, молока с 200 литров уже вынесла. Так подрастите, алё, сдам на мясо, что там. Да. А волну кто будет сдавать? Ой, волну, овечка ж сдохла еще в осень, волну. Не шукай дурню. Не шукай, овечку ты прирезала, а учину не сдавай. Ай, да няма у меня учины, и волны няма не расте. Ну, только вось в одном месте, ну. Стерва, самогонку гонишь, а еще пробедняешься, кулацкая отродье. Пошли за мной, браво. Да, пошел. Да, в чухову. Да, приходят тут всякие, ей-богу. Назаўтра Браўсаў быў у прокурора Есючыні. Той прачытаў акт раз, другі. Прокурор быў ужо не малады. Замест левой рукі меў пратэз, на які была нацягнута чорная пальчатка. Рука гэтая цвёрда і нерухома ляжала на стале, а правай ён перагортваў старонкі акта. Так. А лазню вы не раскидали? Не, а навошта? Цабэрак вы прострелили, чыгуны разбили. Трэба было ўжо і лазню раскидать ці спаліць. Это ж разбой сярод белага дня. Акт не по форме складены, подпісаў понятых няма. Я не могу дать санкцию. Что? Что? Так вы обороняете жонку полицая? Вы, коли ласка, сядьте. Сядьте. Ось так. Яе вину, як жонки полицейского, може вызначить суд. А не вы и не я. У яе двое дзяцей. Яны, можа, и не бачылі свайго бацьку. За што ж ім пакутаваць? Вы прыйшлі на конт пазыкі. А подписка на пазыку – это справа добраахвотная. Ніхто нікога не можа прымусіць. Угаворвайце, агітуйце, але за пісталет не хапайцеся. Так гэта... Ну, што гэта? А то у нас некаторыя любой цаною гатовы лезці ў перадавікі. Так я ж не хапаўся. Ну як же?
не хапаўся. Цабэрак прастрэлілі. А ведаеце, колькі ён каштуе? Вы купілі хоць одну бочку ў жыцці? Або зрабілі хоць одну бочку? Я, між іншым, не бондар. Не бондар. А шкада. Каб зрабілі, то ведалі б, як гэта нялёгка. А чыгуны? Вы ведаеце, колькі каштуе цяпер чыгун? 70-80 рублёў. Бочак няма? З неба яны самі не коцяцца. У прыказках людзі кажуць: што ты на мяне бочкі коціш? А ў жыцці усё намнога складаней. Не трэба абуджаць у людзей злобу. Такую вайну мы перажылі, браток ты мой. Колькі ліха нацярпеліся людзі. На першы раз хопіць страху з гэтай беднай кабеты. А вы, Владимир Устинович, не зарывайтеся. Про Свидерского мне говорили, что он безлітасны человек. Строгость и справедливость – гэта вельмі важно в нашей работе. Але павінна быць яшчэ і чалавечнасць. Дагорало лето 45-го года. Было оно спякотнае, не дужа шчодрае на ўраджай, і ўсё ж сяго таго люди собрали. Во всех были хлеб и бульба, поспели яблоки, высыпали у жнивни грибы, доспевали орехи. Уже никто не пух от голоду, веселей загомонили секеры, зазвенели пилы, хатыничи будовались. На пасяджэнні правлення старшыня Калагаса рашуча сказаў: лазня зараз самая важная будоўля, досыць вошай карміць. Гэтыя словы сталі вядомыя ўсім. Іх перадавалі з вусна ў вусны, і кожны нешта дадаваў ад сябе. З гэтых слоў утварылася цэлая прамова старшыні, які аб'явіў нібыта паход супраць усялякай нечысці. Ля кузні бы сама по сабе хутка выросла лазня. Дах накрылі шчапою дранкою, толькі не паспелі зрабіць прымыльнік, таму распраналіся на дварэ. Складывалі на лавачцы верхняе адзенне, сподняе вешалі на жэрдкі пад столлю, каб добра пражарылася. Бацька прывёў Андрейку, калі ў лазні ўжо было поўна людзей. На палку ішло змаганне. Иди. А ну, Иване, поддай троху. Не бойся, Дай Бог помру. Давай. А ну, давай, подлей. Вот и. Одем на свежую. А я что каку? Не. Водицы холодные. Я уже задоволився, хопить на сьогодні. Ну, дык, рассказывай, Иване, як тебе там воевалося. Аж не верится, что бачу тебе живого, да здорового. Ой, брат, не пытай, я сам еще не могу опамятаться. Кваску плесни. Давай. Я ще кожную ночь хожу у атаку. 7 разов мог загинуть, а я, бач, живый. Было такое, что и сам себе хотел укадехать. Что ты? Ось, послухай. Бежим, атака. А тут снарад як лупянул, товарищ, який збоку бег, наповал. А мяне откинуло у ямку. Ляжу, голова тяжкая, як безмен. Нічагутки не бачу. Твар заляпила нечым. Падалося, што вочы мае павылазілі, баляць. Ну, а вакол чорная ноч. А быў жа дзень, вясновы, сонечны, шые смыліць, правёў рукою. Нешта ліпкае, цёплае. Кроў. Давай шукаць вінтоўку. У мяне ж была такая снайперская. Сам сабе думаю, каму я патрэбны сляпы?
Ні жонкі, ні дзяцей у мяне няма. На халеру жыць, мучыцца, але не магу знайсці вінтоўку. Слухай, лапаю руками, лапаю, чую, немцы гіргечуць. Распастаўся ніцма, прыціх. Ну, немец ногою под бок. Наступіў на спину, а я не войкнуў. Ляжу, як бервяно. Адключыўся словом. Ачуняў ужо ў шпіталі. Нехта мые мне твар. Мужчынскі голас кажа: пацярпі, усё будзе добра. Нечым мяккім ціскае ля вачэй, потым прыклаў далоні. Зараз, кажа, я руки аднімаю, а ты памалу открывай вочы. І што вы думаеце? Расплюшчваю вочы, усё бачу. Дякуй Богу. А вось аднойчы я быў у ліп. Коні ледзь не затапталі. Што ты кажаш? Як же ж так? Ой, смех ды годзе. У Германії ўжо было. Вайна канчалася. Набралі мы ў абоз многа коней нямецкіх. І вось аднойчы едзем цераз нейкі гарадок. Брук вузкі, а мы на парцы коней. Ну і зачапілі легкавік, а коні аказаліся мацнейшыя. Пацягнулі машыну назад. Мотор зачмыхаў і раптам як стрэльне. Коні рванулі ў бок, адчапілі воз ад машыны і понесліся. Я апынуўся на дышале між коней. Адной рукою трымаюся за дышаль, а другой за бот возчыка. А коні мчаць на узкапыта. Бот я сцягнуў, ды ботом коню под хвост. Под хвост, под хвост. Ой, яшчэ мацней прыўдарылі. Ну, думаю, усё, думаю. Капцы. А насустрач ішлі нямецкія бежанцы. І адзін стары замахаў кіем. Коні крутнулі ў бок, а там разбіты дом, падмурак ад яго. Коні пераскочылі, а калёсы урэзаліся. Вупраж парвалася, коні памчалі далей, а я метраў 5 праляцеў, разы 3 перакаціўся і апынуўся на зямлі. Ляжу, як забіты. Падбеглі салдаты, бачыць, жывы. Давай рагатаць, тады я і заварушыўся. Возчык 3 рабрыны зламаў, а я хоть бы хны. Ну, это просто нешта дзіўнае. Да ты, браўцу, мяне не слухаеш? Як это? Слухаю. Марыну Сахута убачыў. Ой, глядзі, каб не дала адварот-паварот. Прыгожая ў дзядзькі Матвея. И тетки Катерины дочка. Кинь ты, Ивана, вы что, мели что? Ты Марина! Маринка, почекай! Ага, чего захотел? Да я за Андрейком иду, а ты подумал, что тебе шукаю? З вулицы на велосипеде подкатил до лазни директор школы Мамута. На багажнику прымацаваны венік і ручнік, загорнуты ў газету. Убачыў Андрейку з бацькам, спыніўся. Здоров, Матвей Денисович. С легким духом. Так, дякуй. И вам, Евдокимович, жадаю легкого духу. Ну что, Андрейка, в уши вымыл? О, який гвардеец у тебе расте, Денисович, гвардеец. Ось сёлета ўжо 7 гадоў стукнуло. Хто яго ведае, ці пускаць у школу, ці хай яшчэ зіму посядзіць на печы. Як это ці пускаць? Калі в уши вымыл, хай прыходзіць у школу. А то некаторыя з'яўляюцца ў ушах хоць рэпусі. А я уже читать умею. О! Так, и лечить до 100. Ух, ну и голосок. Звонкий, но малайчина, малайчина. А ты, Денисович, хочешь еще на печи тримать такого орла? Давай его нам у школу. Выдатник буде, упевнений. Хутчэй распранайтеся, пакуль яшчэ дух ёсць. Абы свой быў дух, а гэтага хопіць. Да я хутка, я бігаў. Настаўнік пачаў распранацца, ён думаў аб нечым сваім.
Зноў пачыналіся заняткі ў школе, зноў зляцяцца за парты Сахутавай, Проси Ворониной, Сырадоевых дзеці. Барвовае сонца опускалася дзесьці за канчанскі ручай. Густая жнівеньская раса пала ўжо на траву і прыемна халадзіла босыя ногі. І такая была лёгкасць ва ўсім целе, такая замілаванасць і радасць на душы, што Андрейку хацелася ўзбрыкнуць, як рабіў бычок падчас зыку, і памчаць па лузе на прасткі. Над галавой, самотна папіскаваючы, праляцела пара шчыглоў. Ляцелі яны штуршкамі, то ўздымаючыся ўгору, то апускаючыся ўніз, быццам пераадолевалі нябачныя курганы. Мне ўсё мроіцца, што прыйдзе неяк дзень, я пакіну спраў будзённых змрочны цень і на досвідку паеду да сяла, дзе каліна панад рэчкаю цвіла, каб у небе зноўку зоркі палічыць, каб з крыніцы раніцай вады папіць, з пакаяннем у бацькоўскі дом прыйсці і для стомленай душы спакой знайсці. Правядзі мяне, каліна, правядзі па мясцінах, дзе калісьці я хадзіў, пакаянне маё горкае прымі, і як сыну мне даруй і абдымі. Покажи мне наши зоры, покажи, на няпростыя пытанні адкажы, пра мінулае са мной патужы і пра першае каханне раскажы. Ты даруй мне, што другім цяпер я стаў, што я сцежкі на гасцінцы прамяняў. Ой, як пахне раніцай палынь трава, уздыхнеш, аж закружыцца галава. Правядзі мяне, каліна, правядзі па мясцінах, дзе калісьці я хадзіў, пакаянне маё горкае прымі, і як сыну мне даруй і абдымі. Усё мроіцца, што прыйдзе неяк дзень, я пакіну спраў будзённых змрочны цень і на досвідку паеду да сяла, дзе каліна панад рэчкаю цвіла. Дзе каліна панад рэчкаю цвіла.
Прыгучаў радыёспектакль «Шчаглы» пад аднайменным рамане Леаніда Лівановіча. Ролі выконвалі народныя артысты Беларусі Марыя Захарэвіч, Павел Дубашынскі, Юрый Сідараў, заслужаныя артысты Беларусі Наталья Качаткова і Віктор Манаеў, артысты Людмила Барташевіч, Юрий Аверьянаў, Александр Уладамірскі, Александр Курловіч. Год запісу 1966.